Дзіцячы хор. Алёша Бельскі 9 гадоў, Аня Богуш 10 гадоў, Наташа Дварэцкая 16, Лена Жадро 15, Юра Жук 15, Оля Звонак 10 гадоў, Снежана Зіневіч 16, Іра Кудрачова 14 гадоў, Юля Каско 11 гадоў, Ваня Коваров 12, Вадим Красносолнышт 9 гадоў, Вася Микулич 15, Антон Нашиванкин 14, Марат Татарцев 16 гадоў, Юлія Тараскіна 15 гадоў, Катя Шаўчук 14 гадоў, Борис Шкірманкоў 16 гадоў. Я ляжала в больнице, мне было так болюче. Я просила маму: «Мамочка, я не могу трываць, лепш забі мяне». Такая чорная хмара, такі ливень. Лужины стали жоўтыя, зялёныя, быццам мы іх налілі фарбы. Говорили, што гэта кветкавы пылок. Мы не бегали по лужинах, только глядели на іх. Бабуля зачиняла нас у погребе, а сама укленчивала и молилась. И нас учила. Молитесь, это конец свету. Кара боская за наши грехи. Братику было 8 годов, а мне 6. Мы стали вспоминать свои грехи. И он разбил слоик с малиновым вареньем. А я не признавался маме, что зачепилась за плот и порвала новую сукенку. Сховала в шафе. Мама часто апранае чорную хустку. На нашай вуліцы увесь час некага хаваюць. Пачую музыку, бягу дадому і малюся. Чытаю «Ойче наш». Малюся за маму і тату. Па нас прыехалі салдаты на машинах. Я падумаў, што пачалася вайна. Яны выдумлялі незразумелыя словы: дэзактывацыя, изотопы. У дарозе прысніўся сон, адбыўся выбух, а я жывы. Няма хаты, няма бацькоў, няма нават раб'ёў і варон. У жаху прачынаюся, падхопліваюся, глядзеў у акно. Ці няма ў небе гэтага грыба кашмарнага. Памятаю, як салдат ганяўся за кошкай. На кошцы дазіметр працаваў як аўтамат, шчоўк-шчоўк. За ёй хлопчык і дзяўчынка. Это іхняя кошка. Хлопчык дык нічога, а дзяўчына крычала: «Не аддам!» Бегала і крычала: «Міленькая, уцякай, уцякай, міленькая!» А салдат з вялікім цэлафанавым мехам. У хаце мы пакінулі, зачынілі майго хамячка, беленькага. На 2 дні яму яе ж пакінулі, а з'ехалі назаўсёды. Загрузілі нас у эшалон. Малыя плачуць, выпацкаліся. Адна выхавателька на 20 чалавек. А ўсе плачуць: «Мама, дзе мама? Хачу дамоў». Мне 10 гадоў. Такія дзяўчынкі, як я, памагалі супакоіць малых. Жанчыны сустракалі нас на перонах і хрысцілі цягнік. Неслі свае печыва, малако, цёплую бульбу. Нас везлі ў Ленінградскую вобласць. Там ужо, як пад'язджалі да станцыі, людзі хрысціліся і глядзелі здалёк, баяліся нашага цягніка. На кожнай станцыі яго доўга мылі. Калі на адным прыпынку, мы выскачылі з вагона і забеглі ў буфет. Нікога туды больш не пусцілі. Тут чарнобыльскія дзеці ядуць марожанае. Буфетчыца некаму па тэлефоне гаварыла. Яны паядуць, мы памыем з хлоркай падлогу і пракіпяцім шклянкі. Мы чулі. Сустракалі нас урачы. Яны былі ў процівагазах і гумавых пельчатках. Забралі ў нас вопратку, усе рэчы, нават канверты, алоўкі і ручкі, склалі ў цэлефанавыя пакеты і закапалі ў лесе. Мы моцна напалохаліся.
Доўга пасля чакалі, як пачнем паміраць. Мама з татам пацалаваліся, і я нарадзілася. Раней я думала, што ніколі не памру, а цяпер ведаю, што памру. Хлопчык ляжаў разам са мной у бальніцы, Вадзік Карынкоў. Птушачак мне маляваў, домікі, і ён памёр. Паміраць не страшна, будзеш доўга-доўга спаць і ніколі не прачнешся. Мне сніўся сон, як я памерла. Чула ў сне, як плакала моя мама, і я прачнулася. Хачу расказаць, як развітвалася з нашай хатай моя бабуля. Яна парасіла тату вынесці з кладоўкі мех проса і рассыпала яго па садзе божым птушачкам. Сабрала ў рэшата яйкі і высыпала ў двары нашаму кату і сабаку. Накрышыла ім сала. Павытрэсвала з усіх сваіх мяшэчкаў насенне морквы, гарбузоў, агуркоў, цыбулі, чарнушкі, розных кветак. Рассыпала па агародзе. Хай у зямлі жывуць. А пасля пакланілася хаце, пакланілася хлеву, абышла і пакланілася кожнай яблынцы.